Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Шайбу! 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 Что с тобой? Паспрабуй здогадаться, Кася. Да что тут здогадываться? Ты собрался на хоккей и тренируешься быть болельщиком. Гол, Кася! А с кем ты збираешься на хоккей? С нашими хлопчиками? А вось зараз мимо, Кася. Тады с кем? Не, хлопчикаў мы таксама запросім. А Ліля... Кто гэта мы? Кася, каб ты дала мне адказаць, то пачула б, што на хакей я збіраюся з адной заўзятай хакейнай балельшчыцай. Ого! Гэта дзяўчынка? Менавіта, Кася! Шайба у воротах! Лесик, так справа не пойдзе. Я таксама хочу познаёміцца з дзяўчынкай-балельшчыцай. Я так і думаў. Таму і запрасіў яе сёння да нас у добраранак. Да где яна? Будзе з хвіліны на хвіліну. Ой, здорово. А як яе завуць? Колькі ёй гадоў? Яна сама умее гуляць у хоккей? О, Кася, колькі пытанняў. Моя новая знаёмая хутка сама на іх адкажа. А каб ты спакойна яе дачакалася, я зараз уключу ранішні мультфільм. О, сапраўды, за праглядам мультика час праляцець хутчэй. А вы, сябры, не пераключайцеся. Пасля мультфільма сустракаем новую знаёмую Лесіка. О, новая знаёмая Лесіка нарэшце прыйшла. Ура! Мы рады цябе бачыць. Прывітанне ўсім, мяне завуць Мілена. І менавіта з Міленай мы збіраемся на хакей. Лесик, да пачакай ты со сваім хоккеем. Мілена, раскажы пра сябе. Чым ты яшчэ любіш займацца? У мяне многа любімых заняткаў. Напрыклад, мне вельмі падабаецца атрымліваць новыя веды. У Мілены, як і ў мяне, ёсць любімыя урокі ў школе. Ёй падабаюцца мовы, літаратура і матэматыка. Сапраўды, Лесік. А пасля урокаў як ты час бавіш? Займаюся ў музыкальнай школе, вучуся іграць на скрыпцы. Складаны інструмент, але вельмі мілагучны. А яшчэ я захапляюся маляваннем і керамікай. Вучуся танцаваць брэйк і люблю катацца на каньках. Ого! Ого-го! Мілена, як у цябе на ўсё часу хапае? Мы з бацькамі зарані плануем мой дзень, і таму я ўсё паспяваю. О, правильно! Калі ўсё рабіць па плане, яшчэ і вольны час застаецца. Ну, які тут вольны час? Мілена, у цябе, напэўна, кожная хвілінка распісана рознымі заняткамі. А вось і не, Кася, вольны час у меня таксама ёсць. У яго мы з бацькамі ходзім у тэатр ці ў кіно. Кіно і тэатр мне таксама вельмі падабаюцца. Сходзім разам, а? Кася, я першы дамовіўся схадзіць з Міленай на хакей. Не сварыцеся, калі ласка, сябры, мы ўсё паспеем. І на хакей, і ў кіно, і ў тэатр. О, дамовіліся, Мілена. А ў мяне яшчэ одно важное пытанне. Можа, хопіць, Кася? Ты літаральна закідала нашу госцю пытаннямі. Усё добра, Лесік, пытайся, калі ласка, Кася. Мілена, табе мультики глядзець падабаецца? Яшчэ як? О, здорово! Тады для нашай госці і ўсіх гледачоў добраранка, ну і для цябе, Лесік, чарговы мультик. Мілена, а можна я яшчэ спытаюся ў цябе? Калі ласка, Кася. Сябры, сёння да нас у госці прыйшла Мілена. І Кася без перапынку ў яе пра штосьці пытаецца. Вось такая я цікаўная. Так што не перашкаджай, Лесік. Мілена, а табе падабаецца наша праграма? Вельмі падабаецца. О, а што больш за ўсё? Ну, вядома, акрамя прыгажуні вядучай. Я вельмі люблю вашу рубрыку «Знаёмімся». Цікава даведвацца пра звяроў і птушак, якія жывуць у нас у Беларусі. Вось і выдатна, Мілена. На некаторы час я выратаю цябе ад Касіных пытанняў. Прапаную зараз бліжэй пазнаёміцца з маленькімі зубранятамі. Выдатная прапанова. На маленькіх зуброў я таксама пагляджу з задавальненнем. Цікава, а як
якога памеру нараджаюцца зубраняты? У параўнанні з бацькамі зусім маленькімі. Яны важаць усяго каля 20 кілаграмаў. Нічога сабе! Прыблізна столькі важыць першакласнік. Затое малыя здольныя бегчы за мамай ужо праз 1,5-2 гадзіны пасля нараджэння. Ого, як хутка! А калі нараджаюцца зубраняты? У канцы красавіка маі. У першыя дні жыцця яны сілкуюцца выключна малаком маці. Прычым ядуць малыя 5-6 разоў у дзень. Выдатны апетыт! Зубрыха побач з маленькім, увесь час на пагатове. Калі ўбачыць чалавека, можа зрабіць выгляд, што збіраецца напасці. Кідаецца ў бок ворага, але не дабягае некалькі метраў. Спыняецца, як укапаная, крута паварочваецца і бяжыць назад да цяля. Якая клапатлівая матуля! Дзякуючы клопату зубраняты хутка растуць. У 19 дзён яны пачынаюць есці траву, а ва ўзросце 2-3 тыдняў малыя становяцца цалкам самастойнымі. Якое каротенькае дзяцінства! Бедныя малыя! Не перажывай так, Кася. Дзяцінства зубранят працягваецца. Калі ім спаўняецца месяц, дарослыя збіраюць малых у асобны статак. Там яны знаходзяцца пад наглядам 2 альбо 3 самак. Гэта нагадвае наш дзіцячы садок. Сапраўды, нянькі-зубрыхі добрыя да сваіх малых, абараняюць і пільна сочаць за іх бяспекай. Цікава, а зубраняты любяць гуляць, як дзеткі ў садках? Маленькія зубраняты, як і дзеці. Мілыя і добрыя істоты, да таго ж вельмі цікаўныя. Калі ўбачаць штосьці незнаёмае, часам нават пакідаюць статак. Бедныя нянькі-зубрыхі! Складана ім сачыць за непаслухмянымі дзеткамі. Як і ўсе малыя, зубраняты вельмі любяць гуляць. Баданне, штурханне іншага зубраня носам, бег адзін за адным, скачкі. Усё гэта ім падабаецца. О, малыя растуць вельмі спартыўнымі. Бяруць прыклад з дарослых, стараюцца вырасці такімі ж моцнымі. А жывуць зубры вялікімі сем'ямі? Так, яны стадныя жывёлы. Статак часцей за ўсё складаецца з 2-3 дарослых самак і іх нашчадкаў за апошнія 1-3 гады. А на чале такога статка заўсёды адна з найстарэйшых па ўзросце і вопыце самак. Цікава, а до зуброў можна падысці блізка? Я б хацела пасябраваць з зубраняткам. І дарослыя, і малыя зубры прыязна ставяцца да чалавека, але падысці да іх блізка не атрымаецца. Чаму? Яны даволі асцярожныя, так што нам вельмі пашанцавала, што мы змаглі добра разгледзець увесь статак, асабліва зубранят. Да бабачэння, малыя! Набірайцеся моцы! Здароўя вам! Дзякуй за пазнавальнае знаёмства, сябры. Мілена, ты ж ведаеш, што наша праграма пазнавальна-забаўляльная? Ведаю, Кася. Дык вось, пазнавальная частка была толькі што, значыць, павінна пачацца якая? Забаўляльная. Гэта, Кася, як заўсёды нагадвае, каб мы мультфільм не прапусцілі. О, я ведаю, што Кася пільна за гэтым сочыць. Бо я адказная вядучая. Так што глядзім чарговы мультфільм, сябры. Так, мультик скончыўся. І ў мяне ёсць яшчэ некалькі пытанняў да Мілены. Кася, давай ты задаш іх у наступны раз. Чаму? Бо зараз нам трэба развітвацца. Ой, як то? Час прыляцеў зусім незаўважна. Нічога, не расстройвайся, Кася. Калі вы запросіце, я прыйду да вас яшчэ. Абавязкова запросім. Ты нам спадабалася. Дзякуй, мне таксама у вас вельмі спадабалася. А яшчэ мы з табой сходзім на хакей, Мілена. А са мной? У кіно? У тэатр? Можам усюды хадзіць разам. Ура! У нас у добраранку з'явілася новая вядучая. Мілена, ты ж ведаеш, што мы гаворым у канцы праграмы? Ведаю. Тады гавары. Сябры, наперадзе новы дзень. Няхай ён пройдзе цудоўна. Як у мяне. Я, напрыклад, сустрэла новых сяброў.
Жадаем, каб вам таксама сёння пашанцавала. А зараз нам засталося толькі дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку!